Ва Узбекістане людзі рыхтуюцца ехаць працаваць у Беларусь сем'ямі. Лукашенко патлумачыў, як будуць адбіраць працоўных мігрантаў. Александра Герасименя расказала «Свабодзе», як на яе напалі на вакзале ў Варшаве. Ці з'явяцца ўзроставыя абмежаванні для кіроўцаў у Беларусі? Як сенатар-рэспубліканец Линдси Грэм падтрымліваў дэмакратычныя перамены ў Беларусі. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соус. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 13 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам зараз, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. Стала вядома, як у Беларусі будуць адбіраць працоўных мігрантаў з Узбекістану. Прыязджаць у Беларусь сем'ямі Лукашенко прапанаваў узбекам на сустрэчы з прэзідэнтам гэтай краіны. Мы вели переговоры с Мирзиевым Шавкатом Рамоновичем. Я его попросил, если в Узбекистане тяжелая проблема с трудоустройством людей, я ему предложил, у нас есть система. Посольство определяет там, в первом приближении смотрит, кого можно, кого нельзя. И здесь руководитель, вот он руководит райагросервисом, должен определить, сколько ему надо человек. Столько-то. Какие по специальности такие. Если кто-то не доучился, мы обучим здесь. Если надо доить, там, поить и так далее. Корэспандэнт узбекскай службы свабоды Умид Бабаматаў кажа, што ва Узбекістане з вялікім энтузіязмам успрынялі прапанову працаваць у Беларуси. Большое количество мигрантов из России сейчас возвращаются в Узбекистан в связи с войной, и мигрантов начинают вытеснять, а им нужно работать, кормить семьи, и тут поступает предложение от Лукашенко с приглашением трудоустройства, и не такого отношения, как в России к ним. Большинство мигрантов с энтузиазмом это восприняло. В Беларуси не было такого количества мигрантов ранее, и те, кто едут туда, присылают оттуда большое количество видео и рассказывают, что условия, которые им предоставляют, намного лучше, и отношения людей намного лучше. Обычные мигранты, которые не могут попасть в Европу, не могут попасть в Корею, в Соединенные Штаты, в другие страны, для них это новое направление, где есть возможность заработать на свою жизнь. В Узбекистане всегда был избыток рабочей силы. Как оказалось, в Беларуси недостаток кадрового состава в сельском хозяйстве. Интерес вызывает огромный. Это мой друг из Беларуси. Да. Ты же из Минска, правильно? Нет, с Витебска. Мой наставник тоже из Витебска. О, мои земляки, там уже ферма арендует, понимаешь? Ты рада? Вот скажи, узбеки, что приедут. Беларусы рады на это, правильно? Конечно. Беларусь сутыкаецца з вострым дэфіцытам кадраў. Гэта выклікана дэмаграфічнай сітуацыяй працоўнай і палітычнай міграцыі. Сотні тысяч беларусаў вымушаныя былі ўцячы ад пераследу паводле палітычных прычынаў. 10 ліпеня ў Варшаве на аўтавакзале Варшава-Заходняя невядомы мужчына напаў на Александру Герасименю. Паводле яе словаў, каля 35-гадовы мужчына падышоў ззаду і ударыў яе кулаком па галаве. Я заходила на сам вокзал, и насустрач мне шел мужчина. Он таки был высокий, худый, он так развязный шел, такий пахадон был, може якийсь там наркоманті, яшчэ што. Калі мы уже параўналі з ім, я адчула такі, рэзкі удар у галаву. Першую хвіліну я просто не зразумела, што здарылася, тому што я ніяк не чакала, што такое можа здарыцца у цэнтры Варшавы, раніцай, калі столькі людзей пад камерамі. Пра магчымыя прычыны нападу разважае сяброўка Александра Герасимені, галоўны рэдактарка Хартыі-97 Наталя Радзіна. Гэта можа быць палітычны матываваны напад, гэта можа быць напад на нацыянальнай глебе, потому что мы бачым таксама ўзрост таких ксенафобскіх настрояў у польскім грамадстве, а таксама гэта можа быць, канешне, хуліганства з боку там неадэкватнага чалавека. Але трэба расследаваць гэту справу, тому што Александра мае палітычны прытулак у Польшчы. Гэта вядомы ў Беларусі чалавек, які асуджаны за удзел у пратэстах у 2020 годзе да 12 гадоў пазбаўлення волі. Александра Герасименя беларуская плыўчыха, трохразовая прызёрка алімпійскіх гульняў, чэмпіёнка свету і Еўропы. Пасля
пасля выбараў 2020 году падтрымала пратэсты і ўзначаліла беларускі фонд спартовай салідарнасці. У 22 годзе беларускія ўлады завочна асудзілі яе на 12 гадоў зняволення. Сёлета ў лютым на аўкцыёне ў Менску прадалі яе 4-пакаёвую кватэру. Ігор Семеня мае палітычны прытулак у Польшчы. У гэтай выходнай на сваёй малой радзіме ў вёсцы Александрыі Александр Лукашенко урачыста святкаваў купалля. Невялікі фрагмент прамовы ён зачытваў па-беларуску. Мы святкуем купалля ў год беларускай жанчыны. Невыпадкова сімвалам свята стала купальская берагіня. Продкі верылі, што яна аберагае пасевы і напаўняе жыватворнай сілай травы, ахоўвае сямейны ачаг, клапоціцца пра дзяцей і матуль. Хочется, каб увесь наш свет, такі крохкі, як мы это бачым, быў акутаны яе покрывам, каб у кожнай сям'і панавалі любоў і дабрабыт. Тым часам у вёсцы Лятохі пад Віцебскам міліцыя забараніла мясцовым жыхарам і дачнікам святкаваць купалля. Апошнім часам у Беларусі адмянілі і іншыя купальскія імпрэзы. Не адбылося свята купалля ў Дукорскім маёнтку, а таксама фэст свята сонца ў Дудутках. Улады забараняюць любую непадкантрольную ім сферу дзейнасці, нават калі гэта не звязана з палітыкай. Любыя акцыі, арганізованыя самімі людзьмі, самой грамадой, без дазволу улады, яны лічаць іх крамолай. Тут і траўма 2020 года, і ўвогуле эвалюцыя рэжыму, эвалюцыя сацыяльнай мадэлі да таталітарызму. Ніякія святкаванні, якія адбываюцца самастойна, стыхійна, аўтаномна ад дзяржавы, яны з'яўляюцца падазронымі, і ўлады іх імкнуцца забараняць, кантраляваць і гэтак далей. Нядаўна памерлы сенатар-рэспубліканец Лінсі Грэм выступаў за дэмакратычныя перамены ў Беларусі і падтрымліваў Украіну ў яе супрацьстаянні ваеннай агрэсіі Расіі. Лінсі Грэм быў вялікім прыхільнікам свабоднай Беларусі. Ён заўжды гаварыў падтрымку незалежнасці, суверэнітэту Беларусі. І на сустрэчах Святланай Ціханаўскай сустракаліся на некалькі разоў, распытваўся пра лёс палітвязняў, як іх можна вызваліць. Ён лічыў, што толькі ціскам, толькі санкцыямі можна прымусіць дыктатараў да саступак. Ён працягваў гэтую працу Джона Маккейна. Джона Маккейна, які у рэспубліканскай партыі і ў Вашынгтоне заўжды прасоўваў жорсткае стаўленне да дыктатараў. І незалежна, як мянялася амерыканская адміністрацыя, Лінсі Грэм заўжды быў такім моцным голасам і нашым саюзнікам за нашу незалежнасць і за нашу свабоду. Ён не наіўны, яго немагчыма было абдурыць, калі там дыктатары спрабавалі гуляць нейкую ролю, ці Лукашенка, які перафарбоўваўся, перамалёўваўся ад выбараў да выбараў. Лінсі Грэм выдатна ведаў прыроду гэтага рэжыма. Ён лічыў, што Злучаныя Штаты Амерыкі павінны быць жорсткія, паслядоўныя і прынцыповыя. Амерыканскі сенатар ад штату Паўднёвая Караліна Лінсі Грэм памёр у выніку раптоўнай хваробы 11 ліпеня. Яму быў 71 год. Яшчэ 10 ліпеня ён наведваў Кіеў. Падчас сустрэчы з прэзідэнтам Зеленскім Грэм заявіў пра ўзгоднены з Белым домам законапраект аб узмацненні санкцый супраць Расіі. Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі прапанавала ўзмацніць медычны агляд кіроўцаў старэйшых за 70 гадоў. Міліцыянты аргументуюць гэта ростам аварый па віне пажылых кіроўцаў. Сёлета за 6 месяцаў адбыліся 62 такія аварыі. У іх загінулі 6 чалавек, 65 атрымалі траўмы. Пры гэтым гаворкі пра ўвядзенне ўзроставых абмежаванняў для кіроўцаў пакуль няма. У Беларусі права кіраваць аўтамабілем залежыць ад стану здароўя, а не ад узросту. У Беларусі з'явілася новая схема махлярства. Гэта фальшывыя інвестыцыі ў акцыі буйных дзяржаўных прадпрыемстваў, такіх як Беларусь-Калі, Белаз, Беларусь-Нафта ці Гродна-Азот. Для падману выкарыстоўваюць фальшывыя сайты, рэкламу ў сацсетках і лагатыпы дзяржаўных органаў. Спачатку ахвярам паказваюць прыбытак і нават дазваляюць вывесці невялікія сумы. Пасля ўгаворваюць укласці значна большыя грошы. У выніку людзі губляюць усе сродкі. Калі ласка, будьце асцярожныя і ўважлівыя. У мастацкім музеі Віцебска 16 ліпеня можна будзе пабачыць арыгінал знакамітай карціны Марка Шагала «Над горадам». Прывоз карціны з маскоўскай Трацяковскай галерэі спансіраваў Беларусьбанк. На выставе будзе таксама партрэт Марка Шагала, работа ягонага настаўніка Юдэля Пэна з Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі.
У чэрвені 2020 году падчас крымінальнай справы супраць былога кіраўніка Белгазпрамбанку Віктара Бабарыкі улады канфіскавалі мастацкую калекцыю банка коштам каля 20 мільёнаў даляраў. Там былі зялёны пейзаж Марка Шагала і Ева Хаіма-Суціна, які банк набыў на аўкцыёне і вярнуў Беларусь. Паведамлялася, што пасля канфіскацыі карціны перадалі дзяржаве, але іх месцазнаходжанне афіцыйна не раскрытае. Тым часам у Беларусі адна за адной зачыняюцца знакамітыя крамы з беларускім адзеннем і этнасімволікай. Падрабязнасці раскажа Ганна Ірмаковіч. Вядомы бренд беларускага адзення ЛСТР абвясціў, што спыняе працу. Раней таксама стала вядома аб закрыцці ў Менску этнакрамы «Рагна» і яшчэ аднаго адметнага беларускага бренду адзення «Гонар». Бренд ЛСТР адзення быў створаны ў 2011-м. Некаторыя калекцыі сталі культавымі ў беларусаў. Напрыклад, майкі «Вандруй», «Беларусь» ці «Палесе», калекцыі прысвячэння беларускім гарадам і вядомы знакамітыя лідскія кеды, створаныя ў супрацы з ЛСТР. Бренд «Гонар» быў заснаваны ў 2013-м. Дызайнеры стваралі моднае адзенне з беларускімі нацыянальнымі элементамі. Этнакрама «Рагна» таксама цягам 13 гадоў прапаноўвала сваім наведнікам рэчы, зробленыя беларускімі майстрамі, сувеніры і падарункі, створаныя ў этнічным беларускім стылі. Нагадаем, падчас масавых пратэстаў 2020 году улады Беларусі пачалі ціск на крамы беларускай нацыянальнай сімволікі. Найбольш вядомым прэцэдэнтам сталі рэпрэсіі супраць крамы «Сімбаль-бай», дзе можна было купіць выявы гербу пагоня і бел-чырвона-белыя сцягі. Заснавальніка крамы Паўла Белавуса абвінавацілі ў тым ліку ў здрадзе дзяржаве. Яму прысудзілі 13 гадоў зняволення. А зараз увага, дзе сапраўды Святлана Ціхановская нехта кіруе. Як выглядае праца яе офіса? Што вядома пра знікненне Анжэлікі Мельнікавай? І чаму Ціхановская цяпер жыве ў Варшаве? Пра гэта ў праекце «Канапа» Дмітрый Гурневіч гаворыць са Станіславай Гліннік, унучкай першага кіраўніка незалежнай Беларусі Станіслава Шушкевіча і дарадцай Святланы Ціхановскай. Ты унучка Станіслава Шушкевіча. Мне не падабаецца, калі кажаш, што вось такі быў мяккі акадэмік. Ты працуеш побач з Ціхановскай. Ёй куклаводзіць франак. Падарожная Святлана больш займаецца боксам. У Бедронку в Лідл Святлана Ціхановская з картежам не ездзіць. Не магу сказаць. Гэта трошкі спрашчае працу спецслужбам. Скажи, а як можна было дапусціць, каб адзін чалавек, хай сабе і спікер Канстытуцыйнай рады, меў доступ да рахунка банкаўскага? Тым, як разгортваюцца падзеі вакол гэтага кейса, я ўсё больш і больш думаю, што я няма ў жывых. Глядзіце адно з самых адкрытых інтэрв'ю пра беларускія дэмакратычныя сілы за апошні час на асноўным YouTube-канале «Радыё Свабода». Гэта былі навіны 13 ліпеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі была Ганна Соусь. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.